Цырк за дротам на Радыё Свабода. Завуць мяне Васіль, жыву на аўтавазе. Месяц таму мне жонка нарадзіла сына. З гэтай нагоды я цэлы месяц квасіў і не выходзіў з кватэры ні на хвіліну. І калі выпіў усё да апошняй кроплі, унутры званочак празвенеў дзінь-дзелінь. Выходжу на вуліцу, а там замест Лёнькі каля пад'езду на лаўцы сядзіць Сяолінь. Перахрысціўся, вочы працёр раз, другі, трэці. Гляджу, грызуць семкі кітайскія бабкі. У двары ў футбол гуляюць кітайскія дзеці. Кітайцы ў садзе, агародзе і на градках. Бягу ў кіёск, купляю хутка газету. Мы ўжо не Беларусь, а Белакітай. 2 тыдні таму прайшоў рэферэндум. Давай, да пабачэння, беларусы, гудбай! Што гэта за чароўны край? Белакітай, Белакітай. Ні хау-хау ма іншы май. Белакітай, наш Белакітай. Слаўся зямлі нашай светлае імя, слаўся, новая наша радзіма. Эй, дзецюкі, што ж гэта будзе? Мы, кітарусы, мірныя людзі. Цяпер бульбы няма, усе харчуемся рысам. Збіраем айфоны made in Белакітай. Юамінь замест Купалы, Люабо замест Сыса. Праз вузкія вочы глядзім на неба край. 5 фэняў цяпер каштуе квіток на аўтобус. Хто браў крэдыты ў рублях, аддаваць у юанях. Менск — гэта 20-мільённы мегаполіс, а вуліцы імёнамі розных сяуляняў. Імперыя расце хутка, нібыта каліна. Мы ўжо ідзем далей, а менавіта на Вільню. Замест вежы Гедыміна вежа Джауміна. Замест Вострай брамы Кауфун Тёмінью. Я ўжо не Васіль, я цяпер Ваусіль. Замест хакею гуляем у пінг-понг. Цяпер наш прэзідэнт — гэта Лукашінь. І ўвогуле Аусінь Тамон. Што гэта за чароўны край? Белакітай, Белакітай. Ні хау-хау ма іншы май. Белакітай, наш Белакітай. Слаўся зямлі нашай светлае імя, слаўся, новая наша радзіма. Эй, дзецюкі, што ж гэта будзе? Мы, кітарусы, мірныя людзі. Замест вежы Гедыміна вежа Джауміна. Замест Вострай брамы Кауфун Тёмінью. Я ўжо не Васіль, я цяпер Ваусіль. Замест хакею гуляем у пінг-понг. Цяпер наш прэзідэнт — гэта Лукашінь. І ўвогуле Аусінь Тамон. Што гэта за чароўны край? Белакітай, Белакітай. Ні хау-хау ма іншы май. Белакітай, наш Белакітай. Выходжу на вуліцу, а там замест Лёнькі каля пад'езду на лаўцы сядзіць Сяолінь. Перахрысціўся, вочы працёр раз, другі, трэці. Гляджу, грызуць семкі кітайскія бабкі. У двары ў футбол гуляюць кітайскія дзеці. Кітайцы ў садзе, агародзе і на градках. Бягу ў кіёск, купляю хутка газету. Мы ўжо не Беларусь, а Белакітай. 2 тыдні таму прайшоў рэферэндум. Давай, да пабачэння, беларусы, гудбай! Што? Цяпер бульбы няма, усе харчуемся рысам. Збіраем айфоны made in Белакітай. Юамінь замест Купалы, Люабо замест Сыса. Праз вузкія вочы глядзім на неба край. 5 фэняў цяпер каштуе квіток на аўтобус. Хто браў крэдыты ў рублях, аддаваць у юанях. Менск — гэта 20-мільённы мегаполіс, а вуліцы імёнамі розных сяуляняў. Імперыя расце хутка, нібыта каліна. Мы ўжо ідзем далей, а менавіта на Вільню. Цырк за дротам на Радыё Свабода. Завуць мяне Васіль, жыву на аўтавазе. Месяц таму мне жонка нарадзіла сына. З гэтай нагоды я цэлы месяц квасіў і не выходзіў з кватэры ні на хвіліну. І калі выпіў усё да апошняй кроплі, унутры званочак празвенеў дзінь-дзелінь. Гэта за чароўны край? Белакітай, Белакітай. Ні хау-хау ма іншы май. Белакітай, наш Белакітай. Слаўся зямлі нашай светлае імя, слаўся, новая наша радзіма. Эй, дзецюкі, што ж гэта будзе? Мы, кітарусы, мірныя людзі.